Доброе вельможное панство! Вёска Арэхаўна. А знаходзіцца гэтая вёска Арэхаўна у Ушацкім раёне Віцебскай вобласці былое Вялікае княства Літоўскае, а сёння Рэспубліка Беларусь. Ну, вот эта вёсачка Арэхаўна, пажаны пальцы, она стаіць вось на колішнім гасцінцы, які ішоў з Лепеля на Полацак. І мусіць якраз тут, у гэтым месцы, калісьці рос, значыцца, арэшнік. Во! Ад гэтага арэшніку вось і пайшла назова Арэхаўна. Дарэчы, вось арэшнік гэты, ну, лясны арэх, у нас на Беларусі ще называюць ляшчына. І ляшчына вось адносіцца да святых дрэў. Вось у ляшчыну арэшнік гэты лясны, а ніколі не б'е маланка, і там не хаваецца нячыстая сіла. Вось людзі сяліліся ў такіх месцах, дзе, значыцца, няма нячыстай сілы і куды не лясне пярун. Ну і месца гэта ад арэшніку так і пачалі называць Арэхаўна. Ну дык што, заглянем у Арэхаўна ды паглядзім, што тут ёсць цікавага. Наперад! Вось гэтая вёсачка Арэхаўна, паважанае панства, яна ў летапісы вось патрапіла ў 1583 годзе. Ну, а годам раней, вось у студзені, значыцца, 1582 года паміж намі і Расіяй было падпісана мірнае пагадненне на 10 гадоў, па якім Расія вось вяртала нам нашыя землі, захопленыя вось нашы крэпасці і адмаўлялася ад Лівоніі, гэта сённяшняя вось Латвія і Эстонія. Ну, можна сказаць, што фактычна ў 1582 годзе скончылася Лівонская вайна. Ну, добра тады вось наш кароль Стэфан Баторый прыціснуў іх, як святы Юрый Цмока. У 1583 годзе, пажанае панства, вось наш з вами вялікі князь і кароль Стэфан Баторый недзе праязджаў гэтымі мясцінамі, і да яго вось на прыём папрасіўся шляхціч Рагоза, якому належала на той час вось Арэхаўна. Ну, зайшоў ён да караля Стэфана Баторый ды кажа: «Пане Стэфане, такая вось справа. Наш король, вось Жыгімонт Аўгуст, светлая яму памяць, мне вось прывілей выдаў на Арэхаўну на гэты маёнтак. Ну і трэба было б гэты прывілей пацвердзіць, бо гэтыя бюракраты ў паперах будуць рыцца, пабачаць, што прывілей не пацверджаны, і адабраць Арэхаўну могуць у мяне, ці штраф які даць». Ну, Стэфан Баторый глянуў на яго ды кажа: «Рагоза, не хвалюйся, зараз табе пацвердзім прывілей на тваю Арэхаўна, таму што ведаю вас, рагозаў, як хорошых, добрых змагароў. Вось як патрыётаў айчыны сваёй». І ў 1583 годзе Стэфан Баторый пацвердзіў прывілей вось шляхцічу Рагозе на вось гэты маёнтак Арэхаўна. Вось 1583 год і лічыцца першай узгадкай гэтай вёскі.
І вось у шляхцічаў Рагозаў падрастала тут дзяўчына Мар'яна Рагоза. Ну і гэтая Мар'яна Рагоза вось ужо восень неяк пайшла ў арэхі. Ну, пайшла ў арэхі, рве арэхі, значыцца, а вось па гэтым гасцінцы, значыцца, недзе з Лепеля на полацак едзе шляхціч Корсак. Ну, бачу, Мар'яна арэхі рве, ён да яе пад'ехаў, ну і яна яму насыпала жменю арэхаў, той стаў лузгаць на зуб, зламаў зуба, стаіць плача Корсак. А Мар'яна смяецца, жывода кажа, не плач, Корсак, ты мне і без зуба падабаешся. Ну, а там слова за слова упадабалі на адзін аднаго, ну і Корсак прыслаў вось сюды, значыцца, да Мар'яны сватоў. Ну і яны пажаніліся. І так праз гэты шлюб вось ад Рагозаў Арэхаўна патрапіла да Корсакаў. Ну і ўжо Мар'яна з Корсакам тут хадзілі ўдвух у арэхі. Ну, але, кажуць, на зуб ужо не клалі, а клалі іх на паленца і таўклі таўкачыкам. Пасля шляхцічаў Корсакаў тут вось рвалі арэхі, ды кіравалі гэтым маёнткам Арэхаўна шляхцічы Сушынскія. Ну, а ў 1642 годзе вось маёнтак гэты Арэхаўна набывае сабе шляхціч Тадэуш Сялява, вось родзіч знакамітага уніянскага царкоўнага дзеяча вось Антона Сялявы, які, дарэчы, вось на працягу 14 гадоў, з 1641 і да апошніх сваіх дзён, до 1655 года, кіраваў вось, ну, быў мітрапалітам вось кіеўскім і галіцкім. Ад шляхцічаў Сяляў вось маёнтак Арэхаўна перайшоў да роду Рыпінскіх. Ну, а ў 1745 годзе вось полацкі крайчы Ян Рыпінскі Арэхаўна прадае, значыцца, Антону Грабніцкаму і ягонай жонцы Ядвізе з роду Шпакоўскіх. І вось 1745 і да прыходу сюды бальшавікоў вось Арэхаўна было уласнасцю роду Грабніцкіх. На пачатку вось Грабніцкія напісаліся дактаровічы і патрапілі яны сюда да нас вось недзе ў 16 стагоддзі з кароны. І вось быў такі Якуб Дактаровіч, і ён атрымаў тут на Шумілеччыне, значыцца, маёнтак Грабніца. І ад гэтага маёнтка Грабніца Дактаровічы пачалі ўжо пісацца Грабніцкія. Спачатку яны мелі падвойнае прозвішча Дактаровіч Грабніцкія, а пазней пісались проста Грабніцкія. Ну, дык вось у гэтага Антона, ну, што набыў Арэхаўна, і Ядвігі з роду Шпакоўскіх было два сыны, гэта Станіслаў і Мікалай. І вось старэйшы Станіслаў атрымаў, значыцца, Обаль маёнтак, і ад яго пайшла вось Обальская лінія роду Грабніцкіх, а малодшы Мікалай атрымаў Арэхаўна, і ад яго ўжо пайшла вось другая лінія арэхаўскіх Грабніцкіх. Мікалай Грабніцкі, вось атрымаўшы ад бацькі Арэхаўна, значыцца, ажаніўся, ён узяў сабе за жонку Францішку з роду Шышкаў. Ну і вось Мікалай, ажаніўшыся, распачаў будаўніцтва тут палаца ў Арэхаўна на беразе возера. Ну, бацька Антон дапамагаў яму, канешне, ну, як гэта заўсёды бывае звычайна у нармальнай здаровай сям'і, калі бацькі дапамагаюць вось дзецям. Ну і збудавалі палац они тут недзе ў сярэдзіне 18 стагоддзя у стылі позняга класіцызму. І гэты палац, прайшоўшы праз гады ліхалецця, дайшоў вось і да нашых дзён, пажанае панства. Вось гэты палац Грабніцкіх. Тут у ім была школа, ну а калі школу перавялі ў іншае месца, то палац вось паціху пачаў разбурацца. І вось шкада, што такі вось помнік гісторыі і так разбураецца. Не кувай ты, шэрая зязюля, сумным гукам у бары. Мой скажаш, што я жыць і буду, але лепш не гавары.
У сярэдзіне палаты тут вось былі пакоі, дзе падлога была дубовая, а ў некаторых пакоях была паркетная з рознымі малюнкамі прыгожымі. Была бібліятэка вельмі добрая ў гэтым палацы, у Грабніцкіх, з цікавымі вось зборамі кніг. Ну і ў палацы вось тут яшчэ была капліца, дзе збіраліся на малітву паны Грабніцкія. А таксама тут быў такі цёмны пакой, кажуць. І вось у гэтым пакоі, калі была навальніца, то збіраліся ўсе, хто быў у палацы, запальвалі грамнічную свечку і маліліся Богу. Палац стаіць вось якраз на беразе возера. А вось гэтае возера завецца так, як і вёска, возера Арэхаўна. Ну і тут вось над возерам, вакол палаца, гэта ўсё быў парк, пасаджаны вось панамі Грабніцкімі. А тут, кажуць, вельмі шмат было вось кветак расло калісьці. А тут яшчэ і па сёння вось захаваліся ліпавыя алеі. Ну і яшчэ расце па парку некалькі лістоўніц. У Мікалая Антоновича Грабніцкага, вось, які збудаваў тут палаты, заклаў тут парк вакол палаца, быў толькі адзіны сын, якога звалі Діанісій. Діанісій Мікалаевич Грабніцкі. Ну і вось ён пабраўся шлюбам з Ганнай з роду Кашчыцаў. Ну, колькі іх дзетак было, я не ведаю дакладна. Но вось Арэхаўна перайшло да іхняга старэйшага сына Мікалая Юзафа Грабніцкага. Ну і вось Мікалай Юзаф Грабніцкі, гэта быў вельмі таленавіты чалавек такі, яго тут паважалі вельмі, і яшчэ ў маладым узросце яго абралі вось маршалкам шляхты Лепельскага павета. І яго шляхта настолькі паважала, што пазней яго абралі маршалкам шляхты ўсёй нават вось Віцебскай губерніі. Дык вось Мікалай Юзаф Грабніцкі, пажанае панства, ў 1819 годзе недалёк ад палаца, вось тут Арэхаўна заснаваў уніяцкую царкву Параскевы Пятніцы. Ну, а калі ў нас вось у Беларусі расійскімі царскімі ўладамі уніяцтва было забаронена, то царква стала ўжо праваслаўнай. І ў гэтай царкве ўжо пачалі маліцца таму ж Богу, ну, але ўжо па праваслаўным абрадзе. Ну, а калі сюды прыйшлі бальшавікі, то яны забаранілі маліцца любому Богу і па любым абрадзе, сказаўшы, што Бога няма, ёсць такі Карл Маркс, Фрыдрых Энгельс і Ленін. І ў гэтай царкве старажытнай зрабілі калгасны склад. І тут захоўвалі вось ядахімікаты. Ну, я вам скажу, што за савецкім часам на Ушаччыне не дзейнічаў ні адзін храм. І толькі ў 1990-х годах на Ушаччыне тут зноў пачалі аднаўляцца храмы. Вось і першымі тут на Ушаччыне зарэгістраваліся гэта пратэстанты ў 1991 годзе. А ў 1993 годзе была адкрыта і вось гэтая праваслаўная царква Параскевы Пятніцы. І ёй, які колісь, сёння ідуць набажэнствы.
У Миколая Юзефа Грабніцкага нарадзіўся толькі адзін сын, Оттан Грабніцкі. Ён нарадзіўся тут, у Арэхаўна, вось, у палацы. Ну і тут ён рос вось, разам з такімі хлопцамі, як сам тут мясцовымі. Бегаў, значыцца, у арэхі, у грыбы, у ягады. Ну і калі вось у нас на Беларусі у 1863 годзе пачалося нацыянальна-вызваленчае паўстанне, то Оттан Грабніцкі разам вось з такімі хлопцамі, як сам, з патрыётамі, пайшоў змагацца вось за вызваленне сваёй бацькаўшчыны Беларусі. Гістарычная даведка. Грабніцкі Оттан Мікалаевіч. Нарадзіўся ў вёсцы Арэхаўна Ушацкага раёна 28 лютага 1829 года. Удзельнік паўстання 1863-64 года на Беларусі. Пасля вучобы ў прыватным пансіёне у Вільні паступіў на вайсковую службу. Служыў у Крыму, юнкер уланскага палка. У 1854 годзе за шкодны склад думак і сувязь з татарскім антырасійскім рухам Оттан Грабніцкі быў на 2 гады зняволены у Петрапаўлаўскай крэпасці, а потым быў разжалаваны да радавога і адпраўлены ў сібірскі асобны корпус. Пасля адстаўкі у 1859 годзе атрымаў магчымасць вярнуцца на радзіму. У час паўстання камандаваў атрадам паўстанцаў у Віцебскай губерніі. Трапіў у палон. Быў асуджаны на 6 гадоў катаргі. Памёр 7 студзеня 1865 года па дарозе ў Сібір. Оттан Грабніцкі вось выхоўваўся тут у патрыятычнай сям'і. Яму з дзяцінства вось расказвалі пра Тадэуша Касцюшку, тут чыталі кнігі Адама Міцкевіча. Ну і калі Оттан Грабніцкі служыў вось афіцэрам у Крыму, то там ён сышоўся вось з крымскімі татарамі і падтрымаў іх у іхняй барацьбе вось за вызваленне Крыма сваёй бацькаўшчыны. Ну і за гэта вось Оттан Грабніцкі быў арыштаваны, яго пасадзілі ў турму, а пазней вось разжалавалі і адправілі служыць салдатам простым у Сібір. І калі Оттан Грабніцкі вось з Сібіры вярнуўся назад сюды, у Арэхаўна, то тут ён разам з мясцовымі пачаў вось рыхтаваць вызваленчае паўстанне 1863 года. Падчас паўстання Кастуся Каліноўскага Оттан Грабніцкі камандаваў паўстанцкім атрадам. І гэты атрад дзейнічаў тут на Віцебшчыне. Ён базіраваўся ў Бікульніцкім лесе каля возера Янова. І вось у атрадзе Грабніцка былі хлопцы адсюль вось з Арэхаўна. Вось у архівах захавалася папера, падпісана ваенным расійскім начальнікам Лепельскага павету за 6 чэрвеня 1863 год. І там вось сказано, што установіць наблюдение за людьми с маёнтка Арэхаўна, за Дементеевымі, Антоновымі і Пугачёвымі. Ну, што пазней было з гэтымі вось дваровымі людзьмі з маёнтка Арэхаўна пасля паўстання, пра гэта, канешне, можа толькі здагадвацца. Ну, пасля паразы паўстання вось удзельнікаў паўстання арыштоўвалі, каго адпраўлялі вось на Шыбеніцу, каго расстрэльвалі, а каго высылалі вось у Сібір. І вось па гэтай дарозе ў Сібір памёр Оттан Грабніцкі, памёр у Екатеринбургу. А колькі яшчэ вось беларусаў памёрла вось на гэтай дарозе ў Сібір, колькі было вывезена вось у часы сталінскіх рэпрэсій. І на гэтай дарозе ў Сібір ці не на кожным метры ляжыць закатаваны беларус. Дарэчы, вось у атрадзе Оттана Грабніцкага змагаўся наш беларускі паэт Фелікс Тапчэўскі. Фелікс Тапчэўскі, ён паходзіў родам вось менавіта з гэтых мясцін, адсюль з Ушаччыны. Яму удалося вось выжыць пасля паразы паўстання, і Фелікс Тапчэўскі памёр ў 1892 годзе. Ну і вось тут, у гэтым маёнтку Грабніцкіх, паэт Фелікс Тапчэўскі бываў не аднойчы. Ну, Оттан Грабніцкі быў адзіным сынам бацькоў, і калі ён загінуў, то гэты маёнтак Арэхаўна перайшоў да блізкіх родзічаў, да Адама Грабніцкага. І вось на той час вось у Адама Грабніцкага маёнтку Арэхаўна налічвалася 2500 дзесяціны зямлі. У маёнтку Грабніцкіх, пажана панства, тут працавала палатняная фабрыка, паравы млын, быў бровар, кузня, за вёскай тут стаяла карчма, быў тут у іх у Арэхаўна конезавод, дзе разводзілі племянных коней. Ну, шмат чого тут было, гаспадарка была вялізная. Ну, на сённяшні дзень тут яшчэ вось захаваліся рэшткі вось гаспадарчых пабудоў паноў Грабніцкіх.
Апошнімі ўладарамі Арэхаўна з роду Грабніцкіх гэта былі сыны Адама Грабніцкага, Юстын і Ян. Ну а падчас Першай сусветнай вайны тут у маёнтку стаялі кайзераўскія войскі, а пазней тут стаялі палякі. Ну а пасля Рыжскай дамовы 1921 года гэтая тэрыторыя стала ўжо савецкай. У Арэхаўскай школе вось стварылі этнаграфічны музей. Ну і ў гэтым музеі збіраюць экспанаты як сялянскія, так і панскія. Ну і загадчыкам музея тут сёння з'яўляецца Ірына Хведараўна Навагродская, якая, дарэчы, да ўсяго яшчэ і піша вершы. У нашым музеі ўжываюцца экспанаты розных сацыяльных ракурсаў. Гэта і прадметы побыту паноў Грабніцкіх, і звычайныя сялянскія рушнікі, сярпы і іншыя прылады працы. Калектыў школы вучнёўскі і настаўніцкі працуе над папаўненнем музея, бо калі не мы, то хто захавае спадчыннасць для нашых нашчадкаў. За ўсіх казаць я разам не бяруся. У кожнага на гэта роздум свой. Але карысць для роднай Беларусі павінен кожны прынасіць з душой. Павінен кожны ўсё зрабіць, што можа, каб аднавіць, памножыць, перадаць. Адзін немнога, разам многа можам. Зрабіць, каб Беларусь могла спяваць, каб мову нашу ведалі ў свеце, каб не забылі мы яе нідзе. З павагаю казалі, каб суседзі, пагляньце, людцы, беларус ідзе. Ну што ж, пагана панства, час ляціць няўвольна. Вось, здаецца, было лета, а ўжо зіма. Вось, здаецца, толькі павіталіся з вамі, а трэба развітвацца. Ну, поспехаў, усім самага найлепша і да сустрэчы праз тыдзень у новым цікавым месцы. Да пабачэння!